2000 пяхоты з княжацкай міліцыі, 200 стральцоў, 2 эскадроны уланаў, ад 600 до 800 коннай шляхты, вазы з сеткамі, 10 верблюдаў. Гэта некі крыжовы паход, спытаеце вы? У нейкім сэнсе так. Гэта Караль Станіслаў Радзівіл, пані каханку, так збіраўся на паляванне. Не кожны мог сабе такое дазволіць, але прыклад прыўкрасны, наловы як на вайну. Мяне завуць Васіль Калач, і тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра сокалаў, зуброў, ваўкоў, мядзведзяў, ганчакоў, карацей, пра шляхецкія паляўнічыя традыцыі. Навошта палявалі? Гэта была і забава, і промысел. Пішуць, да ранняга сярэднявечча паляванне давала палову мяснога рацыёну. Далей меней, але дзічына ішла на стол. З лісіных і бабровых футраў рабілі шапкі. З косці рабілі, чаго толькі не рабілі. Ад рукаяцяў нажоў да аздобы ў касцёле. З ласіных рагоў і капытоў нават магічныя лекі. Дарэчы, мядзведзікаў, якіх пасля дрэсіравалі ў смаргонях, таксама вылоўлівалі на паляваннях. З цягам часу роля палявання ў гаспадарцы зніжалася. Пры апісанні маёнткаў ужо больш увагі звярталі на борці, вуллі ды зарыбленыя ставы, а не на дзічыну, якая там у лесе водзіцца. Але быў і другі фактар. Гэта вельмі важна. Паляванне – гэта рыцарская мілітарная забава, да якой хлопцаў прывучалі з маленства, якой займаліся да глыбокай старасці. Сапраўды, а дзе малады хлопец упершыню бачыў кроў і смерць? Так, у пушчы, прычым на кані з халоднай ці вагнепальнай зброяй у руках. Паляванне было сапраўднай ініцыяцыяй у мужчынскую грамаду. Нечым сярэднім паміж турнірам і карыдай. Але пра гэта крыху пазней. Лепшы час на ловы – восень і зіма, ад канца жніўня і да студзеня. Гадзіны дня – раніца і дзень, але збірацца маглі нават з ночы. Як пісаў Міхал Казімір Радзівіл, а поўначы 3-й гадзіне выехаў з завішам мечнікам вялікім літоўскім, дзе аблава была. Радзівіл тады, упаляваўшы мядзведзяў, вярнуўся на вячэру да жонкі, але паляванне магло цягнуцца і тыдзень, а магло 6 тыдняў, 1,5 месяцы. Як было ў Белавежскай пушчы ў аўгуста 3-го. Не заўжды, канешне, удала і шчасліва. Ваявода менскі Кшыштаф Завіша пісаў: «На днём нам цэлы тыдзень паляваў, але не меў шчасця. Касулі паўцякалі, і зайцаў мала ўпаляваў, сабак пагубляў». Іншым разам, пад Маразовічамі, дзе былі добрыя палі, Завішу пашчасціла болей. Зайцаў 27 упаляваў, лісаў 3, мядзведзяў было немала, але перашкодзіла дрэннае надвор'е і шторм. Нейкай зімой Завіша падлічыў, што на яго рахунку было 11 мядзведзяў. На каго палявалі? Мядзведзі, зайцы, лісы, ласі, касулі, канешне, на птушак, глушцы, цецерукі, перапёлкі, курапаткі, драфа або дудак. Дарэчы, на птушак было дазволена паляваць і сялянам без абмежаванняў, апроч 2 відаў – сокалы і лебедзі. Нельга. За прычыненне любой шкоды, нават выкраданне яек з гнёздаў, статут ВКЛ абяцаў страшныя кары. Асобная тэма – бабры. Заворваць зямлю зусім блізка да бабровых гоняў было нельга. Толькі на адлегласць кінутага кія, каб не замінаць. Колькі можна было забіць за год, таксама агаворвалі, бо цанілі. За забойства на чужой тэрыторыі чорнага бабра – вялікі штраф. Больш, чым за дзіка. За парушаныя гоні там зусім шалёныя грошы. Дарэчы, штрафы за незаконна ўпаляваную дзічыну паводле статутаў ВКЛ дапамагаюць зразумець іерархію ў паляўнічым свеце. Зубр – 1200 срэбных грошаў. Лось ці лань – 600. Мядзведзь, дзікі конь, тарпан ці рысь – 300. Чорны бабёр – 240. Собаль, які яшчэ вадзіўся ў нашых лясах – 200. Руды бабёр – 120, дзік – 100, сарна – 60, куніца – 30 грошай.
Калі пад канец 18 стагоддзя колькасць дзічыны ў лясах зменшылася, зніклі туры, мядзведзі і зубры сталі рэдкасцю, то пашыраным стала паляванне на ваўкоў. Асабліва шмат ваўкоў пладзілася па лясах пасля войнаў. Гэта ставала сур'ёзнай небяспекай. Паедзе ўлан лесам, а па ім толькі цуглі конскія ды зброю знойдуць. Юльян Немцевіч узгадваў, як пасля калядаў ехалі ў пушчу ды капалі ямы. Злёгку прыкрывалі саломай, якую замятала снегам. Усярэдзіну гуску або качку, прывязаную да жэрткі. Тая крычыць, воўк да яе скочыць ды правальваецца. Няма нічога больш пакорлівага, чым воўк у глыбокай яме. Аднак верыць яму нельга. Трэба зацкаваць сабакамі ці забіць, сканчае аўтар. Была яшчэ такая штука – паляванне на ваўка з парасём. Хлопцы сядалі на санкі, узяўшы некалькі стрэльбаў, ды парасё з сабою. Едуць, а парасю накручваюць хвост. Той віск чуваць было на паўлесу, і гэта быў сігнал для ваўкоў. Едуць юнакі, адстрэльваюцца, адрэналін. Але калі ваўкоў была грамада, то і сцягвалі кавалераў з саняў, ды жерлі. Ваўкі і лісы, дарэчы, былі выключэннем сярод звяр'я. Толькі іх можна было пераследаваць на чужой тэрыторыі. З адной толькі умовай. Калі пасля Вялікадня, каб збожжа не таптаць. А вось калі ты гонішся за мядзведзем, напрыклад, нават параненым, а ён зайшоў на зямлю суседа, спыняйся, усё. Не варта думаць, што паляванне было бяспечнай забавай. Нездарма Гусоўскі ў песні пра зубра параўноўваў яго з карыдай. Як на арэне сыходзяцца роўныя сілы. Гэта быў у пэўным сэнсе тэатр, дзе адзін з актораў абавязкова гіне. Бо гінулі часам і паляўнічыя, асабліва калі справу мелі з зубром ці мядзведзям. Самі гінулі ці разам з коньмі. Акурат рызыка нараджала прагу да жыцця. Маніла за сабой. Як пісалі, з прыхільнасцю да палявання не маглі параўнацца ані найпрыгажэйшая нявеста, ані найбагацейшы пір. Пры ўспаміне палявання забывалася ўсё на свеце. Гэта нарадзіла сярод эліты нашай дзяржавы цэлы культ ды паляўнічую субкультуру. Напрыклад, Баторый мог за паляўнічага сокала аддаць 2 добрых коняў, а рэзідэнцыю сабе збудаваць адмыслова ў гародні, бо лясы вакол. Добры паляўнічы сабака ў канцы 16 стагоддзя каштаваў як буйная рагатая жывёліна – гара мяса. А колькі было пародаў сабак? Харты. Даганялі дзічыну і душылі. Выжлы. У гэтых галоўны быў нюх – расшукаць ці прынесці здабычу гаспадару. А гары ці ганчакі заганялі звера на паляўнічага. Ямнікі для норных звяроў, лісаў ды барсукоў. На дзікоў і мядзведзяў бралі кундля, дварнягу, бо смелы. А на гусей і качак у нас выкарыстоўвалі нават выдру, якую таксама можна было навучыць. Была размаітая паляўнічая зброя, арбалеты, дзіды, рагаціны, сякеры. На коп'ях часам ставілі зарубіны па колькасці забітага элітнага звера. Агняпальную зброю упрыгожвалі барочнай чаканкай і разьбой з аленямі ды сірэнамі. Кулі адлівалі пад абразамі святых, пад спецыяльныя замовы. Свята паляўнічых, губертавіны, так у нас называлі дзень святога Губерта 3 лістапада. Кульмінацыя вялікага палявання – штрэка. Гэта агляд забітай жывёлы. Проста ўявіце сабе, надвечорак, паляна ў зімовым лесе. Лоўчыя раскладаюць дзічыну згодна іерархіі. Спачатку зуброў, пасля ласёў, аленяў, лісаў, зайцаў. Побач паляўнічая каманда з палаючымі паходнямі. Кіраўнік ловаў, магнат, а можа і сам кароль прымае справаздачу аб выніках палявання. Лязом нажа паказвае на зубра. І тут гучаць паляўнічыя ражкі ў гонар забітага. Гэта супернік. Ён прайграў, але біўся, і яму трэба аддаць гонар. Ад 16 стагоддзя у нас ішла планамерная вырубка лясоў. Дрэва на тартакі, на будоўлю, на дзёгаць, а зямля пад ворыва, хлеб расціць. Немцевіч з гораччу пісаў: «У бацькі майго былі вялікія лясы. Памятаю, што часам у іх вадзіліся мядзведзі, але
неўзабаве, калі пачалі пашыраць палі, карчаваць лес, мядзведзі паўцякалі. У 19 і на пачатку 20 стагоддзя паляванне – гэта элітны спорт, забава, добрая традыцыя. З таго часу захаваліся фотаздымкі, з якіх мы ведаем, як яно выглядала. Вось як тут у Налібоках. Ну, прост паглядзіце, рэха старых добрых часоў. Цікавая штука, пакуль былі паляўнічыя з адпаведнай культурай, былі і лясы, і дзічына. Бо калі ты ідзеш у лес, каб пасля пакласці здабычу на стол, то зацікаўлены, каб гэты лес быў. Калі ловіш бабра, зацікаўлены, каб былі бабровыя гоні. Калі прыйшоў савок, ужо ніхто ні ў чым не быў зацікаўлены. Бо калі народнае, то нічыё. Але гэта зусім іншая гісторыя. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!